Толькі за 9 месяцев гэтага года ва ўправленні Дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз Беларусі па Брэсцкай вобласці праведзена ўжо каля 1000 розных тэхнічных экспертыз, што значна больш, чым за ўвесь год мінулы. Магчымасці экспертаў-крыміналістаў цяпер распаўсюджваюцца амаль на ўвесь спектр існуючай камп'ютарнай, радыёэлектроннай і здымачнай апаратуры. І гэта значна дапамагае ў доказнай базе пры раскрыцці рознага роду злачынстваў. Тым больш, што характар даследаванняў даволі разнастайны. Сам носитель информации мы извлекаем из устройства и делаем полную копию, полную побитовую копию всей информации, находящейся на ней, в том числе и удаленной ранее. После этого специальным оборудованием, вот в частности это InCase Соединенных Штатов Америки производства, мы восстанавливаем по возможности все, что было ранее удалено и способно к восстановлению. І магчымасці экспертаў цяпер амаль не абмежаваны. Нават калі карыстальнік лічыць, што інфармацыя на яго тэлефоне, камп'ютары, фотоапараце, відэарэгістратары выдалена і дабрацца да яе ўжо немагчыма. Если пользователь просто удалил файл нажатием клавиши Delete, то для нашего программного обеспечения это самый легкий из способов удаления информации. В полном объеме она может быть восстановлена со всеми свойствами, со всеми датами. Але не толькі крымінальныя справы і доказная база раскрыцці розных злачынстваў цяпер у сферы ўвагі экспертаў-крыміналістаў. І ёсць магчымасць дапамагчы і бацькам даведацца, якая інфармацыя цікавіць іх дзяцей у камп'ютарнай прасторы. Истории посещения интернет-ресурсов, экстремистской направленности, молодежных субкультур, так называемых групп смерти в социальных сетях. Для своевременного выявления вот такой вот заинтересованности и оказания помощи своему ребенку. Такие экспертизы также могут быть проведены в отделе технических экспертиз у нас в управлении по Брестской области. Юрий Печер, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».